Усіх вітаю! Мяне зовут Святлана, і ў гэтым відэо я хачу вам расказаць пра тое, як я рыхтавалася да экзамена дзяржаўнага па польскай мове на ўзровень B2. Я вырашыла запісаць гэтае відэо, таму што сама, калі рыхтавалася да экзамена, вельмі доўга знаходзіла інфармацыю о падручніках, крыніцах і як рыхтавацца да гэтага экзамену. Таму што калі, напрыклад, у Гугле шукаць, то большасць крыніц выдаецца на падрыхтоўку да экзамена на ўзроўні B1. Мабыць, таму што B2 не такі папулярны дзеля здачы. І вось па гэтаму я вырашыла падсумаваць мае крыніцы і тое, як я гатавалася, можа гэта каму-небудзь будзе карысным. Адразу скажу, што мой узровень польскай не быў нулявы, калі я пачала гатавацца. Так, я пачала так актыўна гатавацца да экзамена, калі запісалася, то бок у мяне было 2,5 месяцы на прыгатаванне. Вось, і па-першае, што я зрабіла, гэта усе тэсты, якія былі на афіцыяльным сайце экзамена, я іх прарашала, так, я іх зрабіла за ўсе папярэднія гады. Гэта дапамагло мне атрымаць агульнае уяўленне, так, о экзамене. Я зрабіла сабе інсцэніроўку экзамена, так, падлічвала сабе нават балы. Так, вось у мяне тут, напрыклад, я сабе рабіла вось такія раздрукоўкі і лічыла свае правільныя і няправільныя адказы, і потым у канцы там вось, напрыклад, пісала, што ў мяне з 40 там атрымалася 36,5 балаў. Так, то бишь, гэты тэсты абавязкова трэба прарашаць. Якія падручнікі, так, я сабе набывала. У мяне з папяровых версій было вось два такіх падручнікі, пакажу. Эвы Ліпінскай «Умеш, здаш», то бок назва гаворыць ужо сама за сябе. Умееш, то ты здаш гэты экзамен. Мне ён вельмі спадабаўся тым, што ў ім 5 раздзелаў, так, якія падзелены так, ну, як часткі на экзамене. То бок гэта граматыка, разуменне заслыху, разуменне тэкстаў пісаных, мовення, і самае для мяне было складанае, так, гэта пісанне, то бок сачыненне. І вось гэтая кніжка падзелена на гэтыя 5 частак. Гэтую кніжку, вось адну з усіх, якія я набыла, я прарашала ад першай да апошняй старонкі. Вельмі карысная. Шмат розных задань, практыкаванняў. Вось, і яшчэ файна, што на пачатку кожнага раздзела, напрыклад, там ідзе граматыка, і ідзе такое кароткае апісанне уводзіны, так, вось уводзіны. Выбачаюся, што так трымаю кніжку. Што гэта за экзамен, як налічваюцца балы, як ён выглядае агулам. Файна, рэкамендую. І тут яшчэ ідзе у заставе 2 дыскі для заданняў на разуменне заслыху, то бишь поўны камплект. І яшчэ такая кніжка по мовенню, так, это апошняя частка. Мовення по-польску, цвічэнне для абцакраёўцаў позіум B1 і B2. То бишь гэтая кніжка падзелена на 2 часткі. Першая для ўзроўня B1, другая для ўзроўня B2. Я яе не поўнасцю прайшла гэтыя тэмы. Я глядзела самае галоўнае, так, прарашала, так, некаторыя тэмы, якія мяне цікавілі. І тут самае файнае, што ў канцы кожнага раздзела ёсць прыкладовае заданне сертыфікатовае. Там ёсць такія прыклады схем, як трэба адказваць, напрыклад, алгарытмы, як трэба казаць уводзіны, кульмінацыю, заканчэнне, якія словы, фразы, сказы, нават цэлыя абзацы можна ўжываць, каб твой адказ быў не толькі граматычна правільны, але і таксама лексічна і структурна правільны, таму што на гэта таксама зврацаюць увагу, так?
Добра, то гэта былі такія у папяровай версіі. Таксама я яшчэ набывала кнігі ў электроннай версіі. У электроннай версіі яны, дарэчы, каштуюць танней, чым у папяровай, і, мабыць, адзін толькі падручнік быў у адкрытым доступе, то есть я яго проста спампавала. У апісанні да відэа зраблю спіс і напішу. Гэта быў яшчэ такі падручнік, як польскі B2 і C1 мегатэст. Гэта быў такі зборнік тэстаў. Там я рабіла тэсты на граматыку, так, калі пракачвала граматыку, але там ёсць і тэсты па другім раздзелам, не толькі па граматыцы. І яшчэ таксама такая ксёнчка з тэкстамі і заданнямі для іх. Там мне спадабалася лексіка, вельмі шмат новых слоў для сябе адтуль даведалася. Мне здаецца, што там узровень таксама B1, B2, C1. Гэта кніжка «Хто чыта не бонджі», аўтара Серэтны, калі не памыляюся. Так, файная кніжка, вось адтуль чытанне я практыкавала. Што яшчэ? Гэта што датычыцца падручнікаў. Таксама граматычныя тэмы, якія выклікалі ў мяне пытанні. Напрыклад, я там зрабіла тэсты, і было там шмат якіх-то памылак, і я бачу, што гэта на якуюсьці тэму. Проста я гугліла, адкрывала якіясьці сайты, якія мне падаваліся найбольш адпаведнымі і падабалася мне, як на іх тлумачыць, раздрукоўвала, штосьці перапісвала, падвучвала. Што датычыцца сачынення, так, вось гэтай чэсці пісэмнай. Так як у мяне не было рэпетытара, я прыгатавалася сама, то гэтую частку было складана праверыць. Што зрабіла я? Можа, хтосьці з вас ужо так рабіў, напішыце ў каментарах. Я пісала ад рукі свае тэксты, пісала іх вельмі шмат, потым рабіла здымачкі, так, і гэтыя фатаграфіі я дасылала чату GPT і прасіла яго, каб ён іх прачытаў, выправіў мне мае памылкі і прыслаў мне мой тэкст ужо у такім раздрукаваным варыянце без памылак. Ён гэта рабіў вельмі файным, амаль без памылак чытаў мой рукапісны тэкст. Так, зараз пакажу. Вось у мяне быў такі шытачак. Ну і, напрыклад, я там пісала, вось у мяне такі почерк, так, пісала тэксты, і ён вельмі добра распазнаваў і выпраўляў мне памылкі. Гэта мне дапамагло без рэпетытараў падрыхтавацца да гэтай часткі. Ну і да гэтай часткі я яшчэ рыхтавалася такім чынам, што, напрыклад, уключала на Ютубе якіясьці падкасты альбо там тэмы па экалогіі, па здароўю, і іх перапісвала. То бок я тут рыхтавала не толькі пісьмо, але і разуменне за слыху, ну і таксама яшчэ і на мовенне мне гэта спатрэбілася, таму што там таксама могуць пападацца такія складаныя тэмы, як экалогія, напрыклад, там здароўе, што сам адразу так і не адкажаш, так? Таму вось я так і рабіла, вось пісала сабе тэмы ў сшытку, так, там экалогія, здароўе, і перапісвала іх альбо з тэкста ў інтэрнэце, які мне спадабаўся, альбо нават спрабавала на слых перапісваць з Ютуба. Што я яшчэ рабіла? Глядзела каналы на Ютуб, так? Ёсць каналы, мне вельмі падабаўся «Поздравення з Польскі». Так, аўтарка гэтага каналу выкладчыца польскай мовы, працуе на універсітэце, яна таксама аўтарка кніг для падрыхтоўкі на экзамен на ўзровень B1. З дапамогай яе кароткіх ролікаў на YouTube я паўтарала граматыку, нейкія лексічныя тэмы, як там ужываюцца словы, а потым яшчэ ў яе было некалькі відэо пра экзамен на ўзровень B2, так, як рыхтавацца там да кожнай часткі. То вельмі раю гэты канал, сапраўды файны. І яшчэ другі канал, яны таксама на ўзровень B1 расказваюць, як, напрыклад, здаваць частку мовення, як гэта ўсё праходзіць, то бок такія файныя парады. Гэта канал Древняк і Моніка, яны таксама аўтары падручнікаў, і яны працуюць у камісіі, так, якая прынимае гэты экзамен, таму вельмі шмат ведаюць і даюць рэальна файныя парады.
па вуснай частцы, так, я шмат чаго, як я ўжо паказвала, так пісала ўшытак ад рукі. Гэта дапамагло мне падрыхтавацца вось да гэтай часткі з пісьма і таксама з часткі мовення, так, таму што гэтыя две часткі выклікалі ў мяне найбольшы такі страх. Але ўсё прайшло добра, і напрыканцы гэтага ўжо свайго сваёй падрыхтоўкі я ўзяла адну платную лекцыю, як бы так урок, так, на платформе, такой моўнай платформе, заплаціла за гэты урок і папрасіла выкладчыцу, каб яна са мной пагаварыла, каб яна, так скажам, ацаніла, вось як яна лічыць, я размаўляю, мы з ёй там зрабілі некаторыя заданні. Гэта была такая звычайная лекцыя на 45 хвілін для майго так спакою, так, перад экзаменам. Вось я з ёй паразмаўляла, яна ў мяне усяліла такі пазітыў, што агулам усё добра, ёсць там, канешне, некаторыя памылкі, але яны не такія крытычныя і ёсць надзея, што я ўсё здам. Ну, так і здарылася, я ўжо атрымала паведамленне, што я здала гэты экзамен. Мінімальны прахадны парог, хто ведае, гэта 60% трэба было атрымаць з кожнай часткі. На жаль, я пака яшчэ не атрымала результатаў, колькі з кожнай часткі я набрала, але ўжо мы ведаем, што гэта больш за 60%. Вось, як атрымаю, то таксама буду ўжо ведаць, па якой частцы я там прысядаю, так, і, можа, буду далей яе практыкаваць. Дакладней не можа, а буду практыкаваць, таму што яшчэ шмат чаго можна тут вывучыць. Вось такія вось падручнікі і крыніцы. Іх, здаецца, не так шмат, але калі гэта ўсё зрабіць і прарашаць, і на гэта адвесці болей, чым, напрыклад, 2-3 месяцы, то можна вельмі здорава падрыхтавацца. Я спадзяюся, што вам гэтае відэа было карысным. Дзякую усім за прагляд і заставляйце свае каментары. Па-па!